Здароўкі ўсім. Я рады нарэшце вярнуцца да стрымоў пасля невялічкай паўзы. Трэба было крышачку гэты тыдзень засяродзіцца на працы. Сёння згуляем у Макса Пэйна. Хочацца крыху адпачыць, не хочацца напружваць галаву увогуле. Таму проста палётаем, пашмаляем. Асабліва больш нічым займацца сёння не будзем. Так, здароўкі на нравіцца цэментарый. Так, зноўку Макс. Я разумею, што сёння хутчэй за ўсё не шмат будзе людзей. Менавіта хутчэй за ўсё праз гульню. Вось, але мне трэба зноў неяк вярнуцца ў рытм. Звыклы, прывычны. Вось, таму лепей усё ж пачаць з Макса. Як даволі простую для маёй галавы гульні. Вось. Мне нравіцца цэментарый. Як там твае эмодзі, дарэчы? Наколькі я разумею, ўжо мусіць быць недзе 6 іх, правильно? Гатова. Можа, нават болей. Мне здаецца, 1, можа, нават 2 стрыма тваіх прапусціў. Дык я не ўсё пабачыў. Роўна 6. Ну, добра, малюецца, гэта добра. Я крышачку накідаў рэвордаў за пункты канала. Гэта таксама, дарэчы, была прычына, чаму я пару дзён не запускаў, бо мне трэба было крышачку падрыхтаваць чагосьці, ну, каб проста гледачам было цікава і каб такая дадатковы сродак камунікацыі з чатам, са мною, крыху вас пазабавіць. А я пакрысе буду дадаваць яшчэ, пакуль як ёсць. Пакуль іх толькі, колькі там, 6. Ось. Таму з часам, спадзяюся, іх будзе болей. Ну, карацей, самі потым паглядзіце, пасабірайце пакуль пункты канала, спадзяюся, будзеце карыстацца. Так, і давайце ўжо нарэшце перабірацца. Де Макса. Вітаначкі Нікуля. Так, я таксама дадаў 5 смайлаў, яны такі на тэматыку фалаутаўскай. Дадаў менавіта у
тыя, якія бясплатныя. Ну, я маю на ўвазе тыя, якія без падпіскі. Тыя, якія пад падпіскі, там, дарэчы, наогул нічога зараз няма. Так, ну добра, ну карыстаецеся і супер. Я рады. Так я крыху паменшу гук, бо я памятаю, што на папярэднім стрыме это просто... Я потым на запісу глядзеў, гэта быў нейкі ад. Мяне ўвогуле было ледзь чуваць. А гульня была ультра чутная. Так, ну што, пачынаем? То бок працягваем. Што я вам яшчэ хацеў расказаць? Ну, можа, па ходу... Так, дайце прызвычаецца крыху. Блях, я тыдзень літаральна не садзіўся за гульні. Я уже забыў, як кіраваць. Памятаю, што на папярэднім стрыме по Максу тут была какая-то ультра... Не тое, каб духата, але было, ну можа, часам нават занадта складана. Паміралі мы даволі часта. Ну, тут узровень такі прыгожы. Але незвычайна нават... Ну, я не памятаю, каб на самым першым стрыме по Максу у меня былі такія складанасці, як тут. Так, куды нам ісці? Я так разумею, далей? Правильно? Так, не... Стоп. Подсвечвалася чырвоным, то бок ворагі. Хаця выглядалі просто як нейкія гопнікі. Так, это мясцовыя жыхары. Но мы не будем тут шмаляць, забіваць усіх за пар. Так, я зразумеў. Будем зараз яшчэ паўгадзіны прызвычайвацца з 0 да скокаў. Завтра, хутчэй за ўсё, таксама будзе стрым, але не Макс ПН. Так. Так, тут, ну, я сапраўды, гульня нуарная. Я наогул вельмі люблю нуарныя гульні. Я спадзяюся... Ты жывы? Не, падалося. Я спадзяюся, аднойчы на стрыме пройдзем LA Noire, назва якога ажно адразу кажа, што гэта нуарная гульня. І тэксту, ну, бачыце, мяне жонка ўсё падбівае на іх тэксту. Я быццам бы абяцаў, трэба абяцанне-то выконваць. Пачакайце. Так, бляха, у меня зараз беларуская раскладка стаіць, ён мне паказвае. Не тое, што я трэба. Мусіць быць файна. Ну, карацей, асноўная праблема, што мяне можа крыху спыняе, гэта тое, што трэба будзе вельмі якасна наладкаваць... Так, а куды нам? Сюды? Так, нечакана. Трэба будзе вельмі якасна наладкаваць мікрафон, каб нас абодвух было чутно. Бо мы хутчэй за ўсё будзем карыстацца аднім падчас стрыма. Здароўкі, хлопцы. Колькі вас тут? Ты жывы? Вось, і... Дык я не супраць, я ж кажу, просто я не ўпэўнены, што будзе, ну, трэба ж сапраўды падрыхтавацца. Ты больш я і сам-то, ну, па сутнасці гэта якой? 7-й стрым. І... Давайте выляцім у акно. Прыгажусь. І я яшчэ сам-то крыху вучуся па сутнасці. А тут яшчэ стрым на дваіх. Мне здаецца, я не ўпэўнены, што я дастаткова падрыхтаваны для такого. Так, стоп. Нам куды?
Я зрозумів, нам хутчэй за ўсё туди. Є пейнкіллер? Не бачу. Я так кришечкою пошвендуюся, тут пошукаю, може пейнкіллер валяється. Откуль? Где он кричал? Могу в окно улететь? Так, нет. Видать, не могу. Да бляха, да что ж такое? Да Макс! Какая-то крыху коридорная локация. І недостатково месца, каб раскокацца. Ворагі заўсёды так неяк тут стаяць. Трэба хутчэй выбірацца на вуліцу, я спадзяюся, там будзе крыху больш пространства. Так, Нікуля, а куды ты пайшла? Хто глядзець будзе? Так, мне здаецца, у нас скончыліся патроны для узішкі. Перебираемся на калаш. Блях, я его не заважу. Так, яны... Да, не, подымайся. Блять, я думал, отлежусь зараз. Так, что такое? Макс, подымайся. Треба разгуляться уже нарешті. Так, тут... Блять. Сержант Гизер, здоровки. Здоровки. Рады бачить. Бляха. Давайте одразу возьмем кал... Не-не-не, подними калаш. Не скидай его. Где кто? Так, у нас скончыліся пейнкілеры, гэта не вельмі добрая навіна. Спадзяюся, у хлопцаў крыху будзе. Ты адкуль узяўся? А, ён... ён як мы таксама валяецца на зямлі. Мне здаецца, мяне зараз зноў заб'юць. Іх неяк зашмат, а я зусім не падрыхтаваны. Чё? Бляха, прифайром просто дал. Ну что это свинство некое. Так, давайте гэта адразу заб'ем. Так, ну пачатак крыху лепей, чым быў да гэтага. Так, ну мне здаецца, мы нават усіх разабралі. Хаця нехта бухціць, я чую. Ды я разумею, што ўсе хочуць жыць. Я не магу ім у гэтым дапамагчы. У меня адваротная мэта. Макс, падымайся. Так, гэтым разам нават лепей. У нас нават крыху. А як заскокваць-то на такія рэчы? Бляха, я забыў, што ён зноў выбягае. Где я? Давайте у окно улетим. Як кажуть, як вийшли, так і вийшли знову. Так, в туалеті пейнкілеру я не бачу. Найс. Один знайшли. Треба економити електроенергію. Я думав уляцець у двері, але мне не дали.
Пачалася кат-сцена. Так, можно калаш достать, коли ласка? Да не кидай его, блядь, в руки возьми. Так, врыв. Не знаю, я нікого не забил. Хто ще живий? Фух. Поднимаемся. Пенкілер знову скончився. Откуда гэтая музыка грае? Бляха. Так, я бачу нейкі улікі. Чекайте. Passos had told me about this stuff. Oxidado. They called it Oxidado. rust, packed full of healthy ingredients like quicklime and kerosene. Як думаєте, що гэта за пакетики? Наўрад ці гэта цукар, правильно? Marketed to the poor and desperate. All in all, a fine. Да, я кажу, тут нейкі ўзровень такі... Що? Тут нейкі ўзровень такі вельмі мала месца, каб раскокацца, каб крыху развярнуцца ўвогуле. Это было модно. Варта адзначыць. Зноў нейкія пакетики з цукрам. Фейерверки. Ага, я зразумеў. Макс продумываў план. Так, по-моему, ён нешта... Я не ведаю, што ён хацеў зрабіць, але выглядае гэта як пеніс. Все, цікаем. Макс, цікай. Піраманьяк херов. Я не разумею, чым ён скидывае зброю, калі я меняю на калаш. Чекайте. Как я памятаю, команда Сомбра гэта нейкая групоўка тут мясцовая, бандюганы. Ну мы ім усім наваляем па магчымасці. Ты... Не, гэта мясцовы, забіваць яго не будзем. Ёптыць. З базукай нейкай. Since I was in the neighborhood, I figured he wouldn't mind if I dropped in and thanked him personally for his hospitality. Так. Назад мы уже не вернемся. Нам подрыхтовали пастку. It wasn't like he wasn't expecting. Ай-яй-яй-яй-яй. Бляха, ну супер. Где кто? Макс, бляха, с этой зброей. Так, мы живые? Так, я бачу когось. Бляха, живий, да, Гетер? Мне падаецца, ці ён... Неяк з балкона спрыгнуў. Козел. Сховался за слупом. Так, мы живые. Блять, нали ненадолго. Где кто? Бля, нікого не бачу. Откуль? Да откуль, бляха? Бля. Ёптать. Ну все, ну я думаю, мы все же загинули. Сделал прифайром. Шмаляя. Ну это несправедливо. Бляха, на новых это бой пущу.
Так я не ведаю, што гэта... Ага, я думаю, мы загінулі. Так? Так. Ён чамусьці змяніў, блін, зброю з калаша на нешта іншае. Так давайте... Макс, стреляй! Блядь. Котел. Кто еще живы? Откуда ты взялся? Так, теперь он ладно не подымется. Так, я памятаю. Тут один и там снизу еще. Так, почекайте, хочется так... Бляха, не, я... Так это пережил ніяк. Можна крышечку пейнкиллера, коли ласка? Так, стоп. Я нешта бачу. Карацей, гэта нейкі коллектаблс у гульні, як я зразумеў. Бля, ну супер. Хто гэта зрабіў? Хто шмальнуў? Куль. Все, побегли. Так, я не ведаю, он недзе там, але я яго не бачу. Блях, ну і ўзровень. Я нічога не могу зразумець. Пачынаем зноў. Бляха, добра, што хоць тут сейв далі. Так. Вы нічога не бачылі? Да бляха, колькі вас? Пейнкиллер. Да харе кидаться. Так. Може, яшчэ будем жить? Бляха, як трусы плодятся. Это 2 патрона. Ну, я не ведаю. Ты, блядь, куда я шмаляю? Фух. Бляха, якая ж напруженая гульня. Так, я так на усялякі выпадак просто погляжу. Каб ніхто зноў не вылецеў. Все, найс. Зараз дадуць сейв, гэта дакладна. Зараз захаваемся. Фух. Гаспадарства, як вы маецесь? Распавядзіце што-небудзь. Пакуль мы тут займаемся забойствамі. Then I saw that Marcello had turned up with a suitcase full of money along with Fabiano's sister, Giovanna. I only understood a little, but things were not going well. Стоп, гэта ж сябры наши. I wasn't expecting quite so many armed goons, but there was no backing out now. I would just have to act harder than I А, мы felt. знайшлі гэтую дзяўчыну, атрымоўваецца. Бляха, ну ты, Макс, што гэта за ўрыў? Let the girls go. No one needs to die, asshole. Tomar no cu, seu gringo de merda. Vou matar sim. Don't you come. Макс не ведае партугальскую мову. Okay. Ну супер. А, стоп, яны забілі тую самую дзяўчыну, якую мы спрабавалі выратаваць амаль што ўсю гульню? Ну супер. Столькі высілкаў. Усё дарма. Here I was again, with all hell breaking loose around me, standing over Так, another dead што girl зараз I'd будзе? been trying to protect. Так, зноў нейкія флешбекі. We'd only been married a short time. By now, she'd been dead longer than I knew her.
I still had Гэта, да really рэчы, forgiven жонка Макса myself Пэйна. for the Mona business, but I knew Была that was just забіта cruel. яшчэ ў першай The частцы. insanity that comes with losing the life you had built. Michelle, I missed her with every part of my being. I hated the world for Ну, not killing me блін. with her. And I Ладно, hated я myself for allowing this to прийму happen to до her уваги and to her сержант girl. Гейзер. But I knew I had to leave Окей. town. Excuse me. Max Payne? Somehow, I didn't think he was about to tell me I'd won the lottery. Бляха, неяк хутка. All of a sudden, I didn't need Та that Ми time by вельмі так myself. рэзка Paso was перемесціліся down the hill, з I had to catch бразільскіх up to him. фазендаў да пагосту нейкага. Так. Швы бягуць. Пакуль, правда, не бачу адкуль. Так, бачу. Хто першы? Блях, неяк я няўдала гэта зрабіў. Ну супер. Ты, блях. Ты что такое? Во. Вось гэта іншая справа. Так, не, вось гэтага мы не паспелі забіць. Ну. Памерлі. If I could get back to Pasos, Come we'd be in a lovers. slightly better position to handle this situation. Гучить так собі. Болюче. Я думаю, вы лялечными патронами стреляете. Где? Так, бляха, я листик зауважу. Давайте пакуль схаваемся тут. Пашукаем, пакуль гэты хлопец сам прыйдзе. Бляха, не, ён бачыць нас. Так, я памятаю, што тут яшчэ быў адзін. Нават два. If anything happened to Pasos, it would be my responsibility. Адкуль? Адкуль? I knew I shouldn't have gone there. Вирішили and that справу. Pasos might have to pay the price for my sentimentality. Sorry. Just had to say goodbye. Бляха, Макс нават на пагост не можа спакойна прыйсці. Адразу некую. Marco sent after. Трапляе перадрагу. Сходу. That feeling too. Ай-яй-яй. I started to wonder if my luck was about to run out Некий when I realized it had Дорожный a long инцидент time ago. адбыўся. That's why I was here. There he is! The money's mine! Гэта што такое? Гэта што ў яго ў руках? You good? Yeah, I'm okay. Так. Бляха, няўдала. Давайте спробуем. Не-не-не-не. Бляха. Так, мы живые. Але гэта было блізка. Так. Да вылазь! Вылазь, кажу. Так, і яшчэ адзін тут. Ага. Готовы. Готовы. Почекайте. Секундочку. Так, а ведаеце што? Давайте пазбіраем тое, што ў гэтага хлопца было.
Тут. Ага. Ну, до речі, так. Таму Макс Пейн усё і бачыць у такім галлюциногенным святле. Так, у нас зараз добрая рэч, але патронаў на яе няшмат. Давайте пакуль прыберажэм яе да іншага моманту. Ага. Козёл. Хто яшчэ? Так, зараз не вельмі добры момант перазаражацца, але мы гэта зробім. Блин, это что такое? Блин, а они так префайром гасять. Так. А, я зразумеў. Я толькі зараз зразумеў, што крацей, той, хто наносіць больш за ўсё урона по максу, на таго перанакіроўваецца прицел. Такія моманты, я так разумею, каб Макс не загінуў, каб была магчымасць усё ж. Так, я зноў ледзь у нашага хлопца не шмальнуў. Разабраліся. Давайте пазбіраем крышачку. Блях, ну я не ведаю, насамрэч. Зноў жа, ХП няма. Пейнкілера няма. Можа зараз які-небудзь аўтамабіль з'явіцца, у які можна будзе шмальнуць з гэтай вундервафлі. The troops had arrived. Either DeMarco had thrown an army at this job, or he'd put a high enough bounty on our heads to attract every contract-buying scumbag on the eastern seaboard. Yeah, but how are we gonna know who whacked them? Так, Huh? I got hollow points. треба ў самы цэнтр шмальнуць. We all got hollow points. Look, we'll split the bounty nice and even. All right? All right? Fair. Там хлопцы нешта плануюць, зараз мы ім закінем. Work up. We'll work it out together. Дайце кіраванне. Cuz, how long we been doing this? I'm not giving no handouts. Навошта ён туды пабег? Handout, we're out here working. Я б зараз так усё зарышаў хуценька. Ну супер. Right? Just look, just look. Окей. Я не зусім так планаваў, але няхай будзе так. Ведаеце, так нават можа і лепей атрымалася. Passos had put some distance between himself and the goons. I meant to follow. I got someone. I think it's the hit. That Max Payne. The other guy might be here as well. Where you at? Хлопче, ти напужав мене. Нельга так резко вибігати. Так, ну все, я думаю, тепер ми докладно загинули. Ain't the other one. Just hold on. Так, ідіть самі. Я хочу подгадать момент, калі ён... Калі яны высунуцца, каб нашмаляць ім. Бляха. Контрольный. Зусім передохнуть не дают. They didn't have much of a reason to keep Passos alive, Подымайся, Макс. whoever they thought he was. Не самое доброе место, как такое рабіць. Зато их хоронить будзе прасцей. Don't tell me to be cool. You Max Payne? Так, хлопца наших споймали. Very fucking funny. Whatever. You're Max Payne. Так, Or это he's я. fucking Max Payne. Confusing, huh? Hey, you make one more move, and this guy, whoever the fuck Я he is, думали, is што gonna be гэта fucking пасаст, як яго завуць, гэта Макс Пейн. dead. Look, man,
Give yourself up, and DeMarco might have a change of conscience, huh? Я б з задавальненнем, але тут не даюць, блін, переключыцца нават паспець, не атрымоўваецца на гэты гранатамёт. I don't even know who he is. Хаця можна паспрабаваць у гэтага Think about Так, спадзяюся, я правильно все зрабіў. Бо шмат часу не далі падумаць. you got my back, man. Так, окей. Дзе хто? Нікога не бачым. Да дзе хто? Так, нават няма магчымасці памыліцца, улічваючы колькасць ХП. Ну все, як я і казаў. Так, з якога моменту? Так, давайте адразу побяжым налево. Там больш за ўсё хлопцаў. Let's get out of here. Я калі тады, ну, неяк чамусьці запрыгнуў на тую на той пастамент, я спадзяваўся, што калі я буду прыгаць, у мяне сапраўды будзе шмат часу, каб пагледзецца, пашмаляць ва ўсіх, а ў выніку я нікога не заўважыў. Хлопцы, чого вы такі негатыўныя? Што вам зрабіў? Макс, давай, хопіць. Так. Нехта страляе. Бляха. Ну супер. Бляха, як би так не загинуть знову? Слухайте, ведаеце што? На. Ну что это такое? Там с навеса, я так разумею, трэба шмаляць. Так, не гатакал. Дарэчы, нам гульня подкинула крыху больш ХП. Я думаю, будзе прасцей цяпер. Не будзе прасцей, мы зараз зноў загінем. Так. Дзе гэты козёл? Дядя, что ты робишь? Блядь. Окей. Окей. Не, все нормально, нормально, нормально. Все добро. Так, дайте одразу. Вось так. Так? Я правильно? Подлішив траєкторію. Ну, не дрэнна атрымалася, так? Ну, гэтым разом крышачку лепей. Все ж мне здаецца. Все? Здаецца, атрымалася. Не, стоп. Бляха, нічога не атрымалася. Ну, супер. Што я раблю не так? Чаму мяне так хутка разбіраюць? Это несправядліва. Так, мне спадабалася, як прошлым разом атрымалася. Давайте яшчэ раз так спрабуем. Так. Гэтым разом, правда, больш людзей перажыла гэты уброс. Кіт мінамётны.
Бляха, там нейкі хлопец вельмі балюча раздае. Я не могу зразумець, хто менавіта. Так, ну, пачакайце, это зойме, я думаю, яшчэ прыкладна гадзіну. Не хваліцеся, хваліцеся. Все будзе вельмі хутка. Так, ведаеце, што? Макс, давай! Цяпер нам гульня подкинула пейнкиллер. Карацей, я так разумею, все, что тут есть. Кто? Откуль? Ты кто? Откуль ты, блядь? Блядь, все, забили. Карацей, гульня ўсё ж дапамагае, калі гінем шмат. Так, як скіпнуць гэта? Так. Спрабуем гэта зрабіць 10-й раз. Калі ласка, бляха. У них некая зброя, яны амаль ваншотяць. Так я... Бляха. Сядзіць тут, чакае нас. Ну все, бляха. Да ёптать. Ну слухайте, я не ведал, я не думаю, что настолькі будзе гэты ўзровень складаны. Я не памятаю, што каб мы хоць яшчэ одно месца так у гульні праходзілі. Уже 150-й раз. Так, мы зараз тактычна паляжым. Не хочется рызыкаваць, бо мы... Так, вы высунь-калі ласка свою голову. Найс. Я, насколько я памятаю, там яшчэ адзін там. Няхай яны самі падыходзяць. Так. Не-не-не, ну не зноў, бляха. Мак, живи, калі ласка. Да, ты сам дай, калі ласка. Стоп. Бляха, мы далі рады. Божухна. Колькі нам спатрэбілася часу? Карацей, гранатометом больше не карыстаемся, гэта кал нейкі. Useless. Давайте крышку походим, позбираем патронам, бо... Мне здаецца, у нас не шмат. Ведаеце што? Можа мне на гэты патроны ўжо назбіраліся? Давайте пакуль з пісталетам походзім. Я спадзяюся, што нам зараз дадуць сейф. Не спатрэбіцца нанова гэта ўсё праходзіць. Some poor bastard quite literally on the graveyard shift. Must have been wondering why there were suddenly more bodies above ground than below. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Sniper! Shit! All I can hope for is that he didn't even hear the shot that killed him. Get down! Shot came from the top of the mausoleum! Up in the tower!
Так, This я is the бачу. only way through. Цікаво, можна його отсюди зняти? Ні, я думаю, That's що ні. anyone's guess. Так, ХП у нас, як і по-ранішому, нема. Ну, слухайте, давайте спробуємо пробігчи. Так, біжим. More of them! They're rushing you! Не вдало. Спроба другая. Up in the tower! This is the only way А, я ведаю, through. що треба робити. If I lay down cover, can you move up on him? Я так думаю, треба біжати так, перебіжками, ховатися. That's anyone's guess. Go, Max! Move to the tomb! Так. Так. Бляха. Ага, окей. Окей. Up in the tower! This is the only way through. If I lay down cover, can you move up on him? Так, ховаємося. That's anyone's guess. Бляха, тут гэта снайпер. А як гэта зрабіць-то? Up in the tower! Снайпера This is the only way знять не through. могу. If I lay down cover, can you move up Бляха. on him? That's anyone's guess. Ну задачку дали. Окей. Треба ніяку тактику придумати. Up in the tower! Поспіховую. This is the only way through. If I lay down cover, can you move up on him? Ну я не ведаю. Give me some cover! That's anyone's guess. Move up, man! Так, ага, окей. Короче, я... Хапайся, ховайся. Короче, час від часу... Бляха. Снайпер пераводзіць, я так разумею, увагу на нашага напарніка. Відаць, у гэты момант мы якраз мусім высунуцца Up in the tower! і забіць This is гэтых the хлопцаў, only так? way through. If I lay down cover, Дзякую, гульні яна нам накінула. Крышачку пейнкілера. Асмадае, That's здароўкі. anyone's guess. Я думаю, гэта хутчэй за ўсё толькі сярэдзіна гульні. Бляха. Хто? Не-не, прыгай! Ты скокай! Блядь. Але я, калі шчыра, Асмадае, не ўпэўнены. Я не гуляў раней. Але мне падаецца, што гэта толькі палова. Можа, нават меней. go, Max! Move to the tomb! Блин. Говна кавалок. Up in the tower! This is the only way through. Скокай. Can you move up on him? That's anyone's guess. Так, чакаем, пакуль снайпер перавядзе. О! Ау! Гэта было балюча. Так. Hey, asshole! Так, бяжым. Бляха, які напружены момант. Shoot till he stops! Бляха, яны нам плиту зламалі. Надгробна. Бляха. Я спадзяваўся, што ён зноў не пацэліць. Up in the tower! This is Бляха. the only way through. If I lay down cover, can you move up on him? Так, окей. У меня цяпер ёсць ідэя. That's anyone's guess. Прыгаем, скокаем у той левы бок. Move to the tomb! Не-не-не. Тихо. Бляха. Доскокались. Up in the tower! This is the only way through. If I lay down cover, can you move Гэты up on him? пагост, гэта нейкі жах That's поўны. anyone's guess. Тут же другое месца за пар, дзе мы просто, ну, не прыдыхнуць. Так, давай, пераводь свой прамень говна. Так. Хавайся. Бляха, выжыў неяк.
Козел. Ховаемся. Так, нам... Сколько у нас хп? Ховайся. Бляха, який напружений момент. Бляха, ну он не переводит свой промень. Ну, блядь. Ну, скокаем. Я намагаюся. Only way through. Это складано. That's anyone's Така, guess. чапіся. Не стріляй, кліласка. Шмальнув. Все одно. Ну, добре, що не трапив. Прибери свой промень, давай, кліласка. Ховайся. Sure. Ось зараз Right up to the пошансувало, moment my коли head широ. gets blown off. Так. Да блях, отлипни. Ховайся. Хлопці, я зараз вийду, наваляю вам. Козли. Ховайся. Бляха, ну так близко було, ну. Блядь. Так, Only way through. тепер Гуляна накинула 2 пейнкілери. That's anyone's guess. Блін. Мне вже настільки все дренно. Гуляна шкодує. Та тліп. Ховайся. Так, отрималося. Забіть усіх, хто вибіжав. Всіх, хто вибіг. Ну, чекаємо. Макс? Ховайся. Так, мені здається, спроба невдалая. Да давай, помирай уже. Бляха, так добре почали. Козел сидит там и шмаляя. Не поцелишь. Я худшей. Так, чекаем. Ну супер. Ну супер. Бляха. Ну просто голову выстрелил. Да я памятую, что козел сидит там на веже этой сраной. МГ. That's anyone's guess. Бляха, вось яны раздають. Я зараз ёбнуся. Це одну і ту ж сцену по 150 раз бачить. Макс, кліласка. Да дайте я ще один пейнкілер. Я згодний. Нехай гульня лічить мене пусі, я не супроть. Нехай так. Макс, ховайся. Так, мне здається, у нас трапили. Бляха, вони так неяк схова... Ховайся. Так, я ведаю, який момент треба. Так де ж, що за коло пістолет почався? Бляха. Де він? Божухна. Так, а ведаеце што, я зараз...
Ось я что придумал. Так, кушаем пейнкиллер. Так, я не вылезу. Я шакаю. Я шакаю. Рано. Рано. Самый час. Так. Ты козел, он живым. Так, ведаете что? Run, duck, flank. Easy orders to give when you're way behind the front line. Зараз почекаємо, покуль ён перавядзе свой прамень у іншае месца. Бляха, что такое? Макс, бежи, калі ласка. Калі ласка, дайте сейф. Что такое? Так а куды мне ісці? Бляха, ну супер. Мне не падабаецца гэтая сітуацыя. Да якой? Да якая лесвіца? Ты пра што? Блях, ну я не ведаю. Зараз заб'юць зноў. Сюды? Я не зусім разумею, што ад нас хочуць гульня. Сюды? А, лол! Ды такі триллер, божухна. Гульня, конечно, дала просрацца крышачку. Ну і жах. І гэта яшчэ не ўсё. We'd come in here to hide, not very successfully as things turned out. Freeze! Так, As opposed to what? Disco dance? страляць не дадуць. Fuck up, half-caste. Я спадзяюся, хлопцы неяк вырашаць гэтую сітуацыю. Толькі не бейце, калі Turn ласка. around. Turn around. Move. Move. Не хацелася б у такой же сітуацыі аказацца. Яшчэ і на пагосці. Hold it. That way. Хлопцы, давайте пасябруем, а? Калі ласка. Move. Where are we going? А, окей, я зразумеў. Карацей, гэты стары дзед, ну зараз я так хутчэй за ўсё нас прымусяць рыць самім сабе магіл. You killed my son. Так, ну вы ўжо зразумелі. You killed my fucking son. Макс забіў сына гэтага My only мужика. son. Listen, I'm sorry. Fuck you! Ну соркі. Loss. Я Your выпадкова. son was killed in gun battle. A battle he started. Shut your fucking mouth! Shut up! Shut up! Shut up! Їдіть, ён кричить. Fuck you! You killed my son! Та You й- fucking spick! Тихо. Ну що ти робиш? You killed my son! Ти мене так само будеш редльовкою бити, Ow! ні? Так, ми I have зараз to admit, I almost редльовкою felt махати bad for будемо, the я правильно guy. розумію? Dig! Тут, Sure, до речі, he є lived a bad life, but I зброя won't keep ближнього believing бою. living with this grief would be payment Нечто не enough по... for А, any ні, sins. у перших двох часток докладно були Still, біти, perhaps not наскільки so я bad that I пам'ятаю. was prepared to dig Може my зараз own дадуть grave помахати and let лопатою? these goombots Редльовкою kill me кришечку. without even getting some dirt on their hands. Your body ain't gonna bury itself. Dig, motherfucker! Так, I що didn't want to зробити? tell the guy there were 45 other bodies in the cemetery that weren't receiving their Christian Я просрав rites. некий I момент, figured правильно? the Gravedigger Act would buy us some time. Ці нам ще раз дадуть. I'm getting tired just watching you. Where are you going? I die! Окей, розібралися. You all right? Yeah, I'm fine. Follow me. Макс, тобі б дали по голові редльовку, я б себе спитав, нормально?
Так, я оттягну свою увагу на інший екран. На, нравится коментарі. Дякую за реворд. Так, стоп, откуль нас забили? Ага. Бляха, як я не поцелив-то? Бачили? Ви бачили такий кувырок? Чому він раніше так не робив? Ага, гэты гатовы. Так, бачу хлопцаў, бягуць. Мы ім зараз наваляем. Скрымер жывор. Там ёсць іншыя, дарэчы. Таксама, які можа нават больш скрымеры, чым гэты. Хаця, калі шчыра, можа гэта праз гульню, але я яго амаль не чуў. Він, до речі, увогуле быў чутны на стріме, гэты рэворд? Бо відэа я бачу, але гук ледзь-ледзь... Нешта было, але не ўпэўнены. Хто? Дзе? Здорово. Так, куды нам? Угу. Я не хочу у морг. Бляха, можна мне туды не ісці? Так. Яму, відаць, не падабаецца, што мы накіравалі ў ягоны бок. Гуку не было? Сур'ёзна? Я потым на запісы пагляджу, можа сапраўды не было. Ці гэта настолькі гульня чутная, што праз яе, ну, не чуваць нават. How appropriate. Так. Ага, бачу хлопцаў. Бляха, зброю! Патроны! Так, вырываемся. Боже. Что с колерами? Ай-яй-яй. Так, нехто бяжыць? Дзе? Так, давайте... Ну тут мусіць быць пейнкиллеры. Правильно? Хаця з іншага боку, а навошта яны мёртвым людзям? Ввогуле. Пачакайце, я яшчэ крышачку тут пахажу, разбіраю. Hey, psst, this way. Up there. Go on, go, go, go. You go first. Gentlemen, thank you. Раней был момент, калі нам наш напарнік казаў «Ladies first», цяпер мы яго прапусцілі наперад. Такія цёплыя адносіны паміж двумя хлопцамі. Like I said, Passo's always had a good sense of humor. We gotta find a phone. I got a connection in Queens who can help us. All right. Spread out and clear every room before you move on. Мне цікава, вось у гэты момант увогуле з... Вось гэта ўсе ўзроўні на пагосці і таксама папярэдні ўзровень, дзе мы былі ў бары і забівалі якраз сына гэтага хлопца. Яны дадалі іх гульню проста, каб было пашмаляць? Бо мне не здаецца... Я не памятаю, што гэта ўвогуле неяк уплывае на сюжэт. Так. Скокай! Так, я не разумею, я, здаецца, я ў шторы ці ў фіранкі страляю. Так, зверху яшчэ адзін прыйшоў. Блях, і паміраць усё ніяк не хоча.
Макс, як то лухтой займається. Висовуй голову, висовуй. Висовуй, поки я лічу. Come on, man, get up there, take him out. He's got all the angles. Ось я впевнений, я зараз подимуся і він вилізе. Ні? Чи може ми поспі... Бляха, ну що за урод? Ну... Що гэта за клоунада? Бляха, як він так поспіває? Так ми зараз прийдемо і наваляємо йому за гэта. Де ён? Козёл. Так, адкуль? Так, гэта, пэўна, я дарма зрабіў. Хто яшчэ? Бляха, колькі іх тут? Макс знов б'ється кожную стяну. Каб дадаць старога Макса, ну, хіба што. Oh. There's gotta be a landline in that office, man. Гэта так, ведаеш, хутчэй згуляць на пачуццях гульцоў, на іхняй ностальгіі па папярэднім часткам. Амаль што я амаль што намагаўся, я б так сказаў. I think we'll be all right. Yeah, at least for a little while. Let me just call somebody, get a little help, and we'll get out of here. Колькі яшчэ 100 чалавек зараз прыйдзе. Hey, it's me. Look, we really need to get out of New Jersey. Yeah, things are heating up. We got like... Ці можа яны якраз пасля вось гэтых усіх падзей пераехалі ў Бразілію? Гэта, дарэчы, мела б сэнс нейкі. Ну, то бок яны пераехалі, каб схавацца ад пераследу. Але і тут у іх не ўсё атрымоўваецца, як мы бачым. Гринго. Tranquilo, pode ficar. А я, дарэчы, памятаю, што такое транквіла. Гэта, типу, спакайней, хлопче. Que porra tá acontecendo aqui? Que merda tá acontecendo aqui? Haven't you figured out I don't speak your fucking language? Seu gringo de merda! Cala a boca, seu gringo! I may be. Макс вирішив побичить криху. Here's the thing. Ну I все. ain't quite as dumb as I seem. Ну, все, успокойся. It was time to get out of there. Seemed like someone had decided to carry out some impromptu justice on the street life below. I'd failed Rodrigo. Ну, слухайте, пригоже виглядає. And that awful nightclub, the stable, the dock. Слухайте, а ось гэта було сапраўды пригоже. This right, and again I'd blown it. Так, стоп. Perhaps this was Гэта my наше, punishment хлоп. for Ні, the гэта... fates. Keep reliving the same mistakes for Я не all разумею. eternity. Так, патроны скончыліся. А навошта я гэта зрабіў? У меня цяпер патронаў няма. Так, мне не падабаецца сітуацыя. I knew this was all my fault, and there was only one way I dealt with guilt. Я ўжо наогул нічога не разумею, што зараз адбываецца. Нейк ужо бляха вайна пайшла. Так каго нам забіваць? Гэтых? Ці тых, хто новых прыйшлі? Place was swarming with cops. Можа, дарма забіў аднаго з гэтых салдатаў? As far as I could tell. And I'd blundered my way into enough clusterfucks for one Я спадзяюся, они не будуць помсціць за гэта. Я выпадкова. Просто попробуй разбярыся. Спробуй разбярыся, хто ўвогуле ёсць хто. Так. Так, я... Стоп. Ну окей, я зрозумів. Крацей, ми забиваємо усіх, кого бачимо.
Макс увогуле не цікава, кого забіваць, просто каго бачыць, у таго і страляе. Так, б'ем усіх, як бачу. Ты все, бляха, не, усіх забіць не атрымаецца, у нас зноў скончыліся патроны. Так, пачалася кат-сцэна, магчыма, гэта нас выратуе. Giovanna and Marcello were still alive, but I didn't hold out much hope they'd stay that way for long. I'd already lost the ransom money, got the hostage killed. Што цікава, я толькі што звярнуў увагу, у Макса пісталет, бачна, што патроны скончыліся. Цікава, гэта нават бачна было ў кат-сцэне. Круто. Круто. Так, а я магу яго неяк? Мне здаецца, трэба было эканоміць патроны. Вось што я думаю. Так, я знайшоў адзін патрон. Так, я бачу 4 чалавекі. Аднаго патрона на ўсіх не хопіць. Так. Дай патрону, калі ласка. Я не ведаю, што я зрабіў зараз, але Макс просто даў быкана. Просто хочацца крыху нават паляжаць і падымацца. Яны страляюць, страляюць. Так, пачакайце. Ага. Давайте, у нас крышечку есть патронаў на гэта. Паэканомім патроны на гэтую М-ку. Што гэта? Так. Зараз прыбягуць. Глядзіце. Вось адсюль. Не? Тады урываемся. Так, не урываемся. Ці зноў вяртаемся. Напружаная музыка, дарэчы, скончылася. Гэта значыць, усе ворагі памерлі? 55. I'd seen that number before. Were these the same bloodthirsty motherfuckers that showed up after the shootout at the Ну, слухайте, я не party? ведаю, мне здаецца, гэта нейкі мясцовы бразільскі сват. Я не ведаю, навошта мы іх таксама забіваем. The odds of me getting out of there alive, let alone Giovanna and Marcello, were narrowing with every passing Я second. думаю, мела бы больш сэнсу разам з імі. Не-не-не. Не-не, выходзьце. Выходзьце. Спадарычна. Так. Пенкілер бачу. My body Nice. ached and my eyes burned. I needed something to straighten me out. Так. Спадарня нас не пускае да сабе. Не-не, што босс верталёт пачаўся. Ну супер. Ці не? Ці ўсё добра? Я думаю, зараз This спатрэбіцца wasn't such a good страляцца spot з to enjoy шурбалётам. the view. Да боже. Гэта тыр нейкі быў. Так, ну што? Прыгожа урываемся? Не вельмі прыгожа. Макс. Так, мы зараз загінем. Бо я не бачу, адкуль па мне страляюць. Зноў гэта дэбільны баг, мы ходзім прысядзе. Так, ну ўсё, я труп. Так я спрабаваў
Ага, я хутчэй за ўсё вось гэтага не заўважыў. Забіў шмат, але яны ўсё не канчаюцца. Ворагаў тут... Бляка, просто нейкая шиза. Паглядзі, што адбываецца. Зачыніце, калі ласка, дзверы за сабой, не выходзьце больш. Так, я бачу яшчэ аднаго. Блях, ён вырас акурат, калі я перазараджаўся. Окей. Ёсць пейнкілер, калі ласка. Ты адкуль? Все, я зразумеў. Я, відаць, яго прошлым разам не заўважыў. Так, Макс, не самы час займацца клоунадай гэтай. Так, я зразумеў, я ведаю, што зараз будзе. Так, ну все. Мінус Макс. Не, Макс як заўсёды. Прыгожыя ўрывы. Я не ведаю, як ён жывы. Дарэчы, я заўважыў, што колькі мы ўжо гуляем? Гадзіна 17. Макс дагэтуль нічога не выпіў. Гэта дзіўна. Звычайна ён не прысыхае. Так, трэба ўзяць нешта іншае, а не там, дзе адзін патрон толькі. Вазьмі, калі ласка, вось гэтую зброю. Дзякую. Так, музыка спакойная. Я спадзяваўся, што... І абставіны будуць спакойныя, але не. Так, не падымайся, не падымайся. Ляжы, дзе ляжаў. Так. Стоп. Пейнкиллер. Лезть не пропустили. Да божух, это же война некая, я просто не ведаю. Хотя, может, это нормальная ситуация для бразильских фазендов. Я... Памятаете, был нават нейкі фільм, які называўся «Город Бога». І мне здаецца, там якраз заўсёды былі нейкія банды ў гэтых фазендаў, заўсёды нехта з кімсьці страляўся. Магчыма, гэта нормальная ситуация для гэтых месцаў. Ну все. These were the same paramilitary cops I had seen executing fools after the failed kidnapping at the party. А, бачыш, те, што ён кажа, што гэта нібыта нейкі ваенныя найміты. Хаця выглядае як звычайны нейкі сват. Хаця, можа, не ведаю, бразільская паліцыя не хапае сваіх сілаў і таму наймаюць вось такіх людзей. Так, ну мы не будем змагацца са шрубалётам, мы пойдзем далей. Так, мне зноў далі гэтую зброю, якую толькі адзін патрон. Так, Макс зноў займаецца клоунадай, выкідваць зброю. Все як звычайна. І куды палез? Сур'ёзна? Цікавы геймплей. Незвычайны для Макса Пейна. Дзіўна, што гэта не зрабілі проста касцэны нейкай. Так, а далей-то што? А, окей. Так, працягваем стэлсіць, я так разумею. Так, пачакайце.
Хлопче, тут нікого нема. Бляха. Він живий. Спадара, ви не хочете померти? Ні, ну певно ні. Так, все, я загинув. Так. Кляласка, пейнкілер. Хоч один. Вельми потрібно. Ці сейф, дайте сейф. Так, куди нам? Так, а куди нам далі? Мені ж це не зовсім зрозумів. А, блях. Я вже сліпий зовсім. Блін. Так. Бляха, патронов ніде нема. Какие-то хлопцы абсолютно одноликовые. Клева, скажите, что был сейв. Вы зусім недавно. Говна там. Все на ново. Viciados, né? Espero o quê? Пробачте, вельми напружений момент. Ти ж навіть тягнути увагу не можу. Так. Так, бляха, это не самый час. Бля, дайте хоть некую зброю. С патронами. Окей, гэтым разом у нас крыху больше хп, але 0 патронов. Просто лiterально нідзе няма. Слухайте, ну вось гэта выглядае даволі добра. Як даволі добры аргумент супраць нашых ворагаў. Я так разумею, нам зноў трэба ісці збіраць гэтую collectibles? Не? А, все, нам залічылі. Где наступны? Бежите. Макс, прыгай, сколько колеласка. Прихоже так прилег. Не, да бляха. Traficantes e viciados, né? Espero o quê? Гэтым разам мне не вельмі ўдала. Я пакуль не хочу карыстацца пейнкілерам. Так, вось цяпер я мяркую, што ўжо можна скарыстацца. Вось неяк пачыналі ў гэтую гульню, вось я не памятаю, каб былі такія ўзроўні, што мяне ну просто літаральна пастаянна забівалі, а цяпер ну я не ведаю, тут нават і не сунешся асабліва. Так, хлопцы, я памятаю, што вы тут адразу уже бяжыце на мяне. Таму гэтым разам я падрыхтаваны. Мне здаецца, я патрапіў даволі балючае месца яму. Апошнюю кулю. Так. Музыка спакойная. Я спадзяюся, зараз будзе сейф. Альбо пейнкілер.
Якое практычнае назначэнне вось такіх месцаў? Гэта што такое? Што тут? Для чаго гэта? Нам сюды? Так, пачынаецца касцэна, гэта значыць зараз дадуць захоўванне. It seemed like as good a place as any to lie low and get my bearings. Problem was, some other fine gentleman had the same idea. Макс уже просто ходзіць сярод ворагаў, нават увагу на іх не звяртае. Out of luck to unarmed and shit out of luck. Another reminder, not that I needed one, that any low point can always go Ну low. супер. У нас As просто my new friends were аджалі about to зброю find і out. збеглі. It was Sao Paulo's finest and a busload of lucky winners they'd picked out Цікавая earlier. ситуація. Засталіся без зброї. На вулицу мне нешта не хочется выходзіць, калі шчыра. Так адцягнулі, каб машына I decided I праехала. might as well follow them. I was lost and they were going somewhere. And it was the closest I was going to get to a plan. Бляха, хутчэй бы уже скончыўся гэты Where were ўзровень, they taking them? калі шчыра. Did they have Marcelo Хочется and Giovanna? крыху Was змяніць this just an average абставіны на favela raid or што-небудзь something іншае. more? When all Ведаеце, you're што left with ніколі is не questions, паеду I guess your ў only гэтыя option is to бразільскія go with фазенды, gut. нават калі будзе And my магчымасць, gut нават калі was нехта telling me будзе that band прапанаваць і married men фундаваць lead мне me to гэтую some answers. падарожжа Answers I'd soon wish I'd сёння. never received. Дзякуй, мне хапіла. What was going on here? They looked like the same paramilitaries from the stadium and office attacks. Так, дарэчы, тут толькі хацеў сказаць, мы гэтых хлопцаў уже бачылі раней. In fact, everything felt На wrong. самым першым стрыме по Максу Пэйну. Anytime those guys decided to join the party, you could be sure it wasn't gonna end in a piñata and a slice of cake. What the fuck was this? The vigilantes doing an exchange Так, with што яны the Death збіраюцца Squad зрабіць? cops? Were they buying people? What the hell for? None of this made Ці too much гэта sense. гандаль людзьмі? These two were serious operatives. One was a band of hired killers and the other supposed to keep the peace. Yet they were doing deals. Now I had to find Giovanna and Marcelo. Without a better plan, I thought I better follow this bastard. Так, мы, дарэчы, зараз працягваем шукаць нашых сяброў. Por favor, não faça isso não. Vamos acabar com essa А вось яны. Cala a boca, sua puta. Vem pra cá. Here was Giovanna and Marcelo. Так, я спадзяюся, нам зараз дадуць іх выратаваць і на гэтым узровень скончыцца. Бля, не, нічога не скончыцца. І... якая жорсць. Filho da puta. Você tá fugido, gringo. Так, хлопцы, You bastard. зараз я вам наваляю. Так... Так, опа. Левый контр. Ну, прынамсі, дзяўчыну выратавалі. І то не дрэнна. Шкада, што хлопцы не атрымалася выратаваць. А наогул, што яны ўвогуле такое учынілі? Для чаго? З якой мэтаю? Ну, я мяркую, гэта ўжо дакладна канец узроўню, улічваючы, што з намі з'явілася дзяўчына яшчэ. Хаця, можа, мы зараз будзем спрабаваць Why did they do that to разам з ёю прабрацца. It's a legendary gang way of killing people. These are no ordinary street gang. I guess they want people to think they are. With this, they can justify. Ну, гэта пакуль што самы доўгі ўзровень з усіх, што мы бачылі тут. Quem fez isso? Foi um americano. Foi? Трэба, дарэчы, было мачэту гэтую з сабою забраць. His friend. Не пакідаць там. Morre, porra. Не мяркую, яна яшчэ нам спатрэбілася. Contra ele. Mata ele. Pode deixar, eu mato. Спадары, есть тыя, хто ведае партугальскую мову, пра што яны размаўляюць?
Так скатились смешно. Найс, нарешті. After a couple of hours of lying Не, in не shit, нарешті. you learn Ми to ще тут. appreciate what you've got. And right now, all we had was each other. I Так, was ну a Макс wreck, and відпочив. Giovanna, well, Дали knew б what мне she'd отпочить так seen само. no amount of drugs or therapy could erase. That kind of pain follows you around forever. The constant shadow of a wasted life. The poor girl had been through enough. We had to find a way out of there. Зараз буде стелс? А, ні, все, наступна частка. Giovanna was calling Passos. I didn't know if this was a good place to hide or not. Я, до речі, я не гуляв гэту гульню, але вось гэты момант я крышачку памятаю. Карацей, перастрэлка будзе працягвацца, хутка будзе страляніна з аўтобуса. Let's go. I just saw a cop looking at me. All right, Paso said there's a good place to hide in the back. just try to stay calm. Come on. You okay? Дрянно почувається. Я б так само дрянно після такого почувався. Не, не вертайтеся туди. Бляха, ну куди ви йдете? I guess this is it. Keep going. That's a girl. Я не розумію, а куди вони йдуть? Вони ж добралися до автобусу, могли б сісти, да і з'їхати отсюда. Чим вони займаються? This way. Ти вже увогуле такі пейзажі почалися, нібито постапок. Нават уже і на сапраўдны свет то не вельмі падобны. Just try to stay calm, right? I know this is fucked up. I'm pretty calm. I'm also pregnant. Ну супер. You gotta be shitting me. Me and Raul, Pasos you call it. Врятовуємо тяжарную. We just want to live somewhere away from this shit. I understand. I wanted that А Рауль гэта раптам не той хлопець, які згарэў. too. Just didn't work out that Ну, way. шкада. Sorry to hear that. Maybe things will be different. Дзяўчо засталася без хлопца, які, я так разумею, Passos is a lucky бацька guy. гэтага дзіцяці. Shh. Так. Ідуть. Shot chef. Да не, да што зноў? Так, чацвёра I think these прыйшлі. guys are here for your baby shower. Get down. Stay out of sight. Disperse e procure por toda parte. Temos que achar a menina e o americano também. Так, я траіх бачу. Окей, І шеф. было чацвёра. Ага, я зразумеў. Трэба неяк так Procura por todo lado. Vamos vasculhar tudo. вылецець. Так, мені здається, я усіх поклав. Я то поклав усіх, але прийшли хлопці на допомогу. Так, чекай, не виходь. Listen to me, it's gonna be okay. Just calm down, I said. Calm down! Are you out of your mind? Яка жорсть. Куди ти йдеш? Wait there. Passos will be here soon. There isn't going to be a soon. Бляха, because складана I з гэтай дзяўчыны. have to move. Да куди ти? Так, стоп. Треба. Хто там? Пригоже. Так, нейкі гук. А, гэта хлопец паміраў. Окей. Давайте пазбіраем тое, што тут ляжыць. Нам усё спатрэбіцца. Oh, thank God. You okay? Yeah. Here, quick. Climb under here. No
Open the gate from the other side, quick! Stay right here while I check it Okay. out. Make sure you stay out of sight. I can't do this. Так, бачу. Де ще один? Як він пережив-то гэта? Ідіть, кольки прибегли. Так, мені здається, в наш бок кинули гранату, і я... Ну, супер. Кинули не у наш бок, але в бок Stay out of дівчом. sight. I can't do this. Так, я спадзяюся, гэтага хопіць гэтым разам. Каб хлопец ужо больш не падымаўся. Так, хто, дарэчы, кідаў гранату, каб зразумець? Так, мне здаецца, мы не паспеем забіць астатніх. Что отбывается, божухна? Я шкло побью. Стреляй, Макс, крыласка. Стреляй. Откуль? Тю. Макс, прыгай, скокай. Я не ведаю, як мы зараз гэта вывезли. Short of riding in on a parade Всё? float, we couldn't have made our arrival Боже. more obvious. We had to hide someplace out of the open. Давайте подхиляемся на всякий випадок. Я так розумію, нам зараз треба буде сядати у автобус. Я чомусь амаль упевнений. Ти як? Oh my god. Max, Come on. what's going on? Я, до речі, дарма не зайшов, не полутав те, що було We're not going у to make it, будинках. are we? We'll be fine. Сподіваюся, зараз They дадуть go till максимість. Patterson gets here. This wasn't looking good. Я амаль What the упевнений, що hell там were був Giovanna and Marcello пейнкілер. thinking going in there by themselves? Guess their plan was no more idiotic than mine, and I couldn't really fault them for losing faith in the Broncos' Дівчина так security смішно detail. ховається за спиною. Just check this. Сподіваюся, принаймні, яна не загине, ну, бо загинули вже амаль літерально усіх, кого ми спробували вирятувати. I put our life А expectancy ти, до речі, at гэта 5 пасас, minutes. який напарник наш, чому він нам не If you допомагає? can lift me up there, I'll see if I can lower it down. Сміла дівчина. All right. Ready. You got it? Вже лепей не тяжарний би таким не Giovanna was a займатися. brave girl. Хоча і так тут такий стрес для тяжарного чоловіка. I guess that meant neither could I. Well done. De nada. Stay close and keep quiet. Я так розумію, да надо, гэта няма за што на португальскай мове. Я не разумею, адкуль іх столькі людзей. Мы уже просто літаральна маленькую краіну забілі. Макс, ну ты удумал. Так, хто яшчэ жывы? А, нам, дарэчы, нейкую адшыўку далі. Мы, відаць, паспелі забіць усіх Down! Hold on. падчас гэтай касцэны. Can you get through to that next room? Yes, I think so. Well, that may be our best bet. Go on, I'll meet you there. Are you sure? Yeah, don't worry. I'll find a way through. Just stay quiet and keep down. Так, сапраўды, просто пасядзі крышачку. Зараз паходзім, пазбіраем. Так, вось гэта нам спатрэбіцца. Так, патрону. Гэта ніколі не зашкодзіць. Я так разумею, нам трэба адчыніць дзверы. I was getting good at this.
Чекайте, давайте я ще криху тут There had to похожу. be an easier way out of there than the way I came in. Може, принаймні тут буде пейнкілер? Тут такі узроўні пайшлі, што без яго даволі складана. Max! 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 I can't see a way down here either! There has to be something. Тихо, ти не висовуйся, зараз ми розберемося. Так я бачу, там є ще один, але остатніх ми поклали. Бачили, що ми зробили? Ведав би, що так можна, я подразу шмаляв би у автобус. Гэта, пэўна, я не схлушу, калі скажу, што гэта гульня самым вялікім экшэнам, у які я гуляю. Боже. Просто ни на секунду. Так мы поспели? Не, мы не поспели. Так. Спроба номер 2. Так гэтым разам атрымалася, але прыйшлі сябры гэтых козлоў. Бясконцы гвалт. There must be a way to drop those stairs down. Wait a second. I'm going to try something. Окей. Почекай хвилиночку. Day 2 of sobriety was going Знайшли about as well painkiller. as day 1. Jesus, Max, come on, let's Я йду, почекай. Come on. Let's get the hell away from here. One, it's okay. I'm right behind you. Так, нет, чекайте. Китайская ежа. Так, ну всялякі випадок. Тут докладно не займаліся добрую працу. Так, і голоси я чув. Ага, бачу. Ніщо собі їх тут. Всіх поклав? Сядіть тут у автобусі. Чекає нас. Так, я не поспел його забити, так? Стоп, не, поспел. Просто мені подалося, що почалася гэтая катсцена, яка відбувається, коли нас забивають. Our day had started with us hiding in filth and got progressively worse. Мне кажется, Ваня, My нібито luck was гэта не running Макс true Пейн, to form. сколько я там увесь гэты час, а I я. was running true to form. Не выкидывай, коли ласка, зброю, нам яна ще спотребиться. I can't look at these dead bodies anymore. А куди нам? Так, почалася катсцена, зараз дадуть заховання, гэта добре. Should we wait here for Bassos? No, it's not safe enough. Я б насамрэч пошукав би пасоса. Нам спотребиться допомога. Мы ледь вывозим тут. Max, Quiet. you're the one breaking in. No, you're the one breaking in. Get a leg up.
Так, я так разумею, я нам... Ага, зараз адкрые. Чинить двери. Shh. Listen, listen. Да я чую. Check it out. Бяжить чарговая групоўка. Так, бачу, захаваліся. Мгм. 1, 2. Блях, я спадзяваўся, што не паспеюць мяне заўважыць. Это было прикольно. Насамрэч, я толькі што падумаў, што было бы... Тут куль выбег. Было прыгожа з разбегу варвацца ў гэтага хлопца. Тут просто фізіка гульні дазваляе ну, як быццам бы у ворагаў нашых заскокваць, каб іх збіваць з ног. Ну, карацей, я пакуль я тут размаўляў і разважаў на гэты конт, нас і забілі. Давайте гэтым разам паспрабуем гэта зрабіць. Вось гэтым зброя. Так. Трэба зрабіць гэта больш удала. Тут ёсць нейкія ўнутрагульнявыя адшыўкі, якія нам сыпяцца і сыпяцца. Не бачу, дзе ён? Ага, готово. Бляха, куды я глядзеў? Так, пачакаем, пакуль крышачку аднавіцца ХП. Хлопча, не падымайся. Так. Дзе яшчэ адзін? Так, ён усё яшчэ... Давайте паспрабуем. Бляха, нічога мы не паспрабуем, просто чарговы раз загінем. Так, няхай самі выходзяць. Так, я чую, што нехта бяжыць. Так, ну гэта даволі добрая спроба пакуль. Не ведаю, колькі іх засталося. Так. Гэта быў не вельмі добры час, каб перазарадзіцца. Так, что такое? Что адбываецца? Так, застаўся толькі гэта, так? Бляха, не паспеў. Бляха, амаль што атрымалася. Да ну. Ну, што я гэта раблю ввогуле, бляха. Гэта... Навошта мы гэта робім? Нанова зараз будзем перагульваць усё. Разнеслі тут людзям увесь офіс. Так, і зараз яшчэ адзін прыйдзе. Правильно? Давай, бяжы сам. Колькі... Так, я чую два галасы. Вось хлопчык. Ага. Все, зноў, застаўся адзін. Так, у нас... Давайте вось гэта возьмем. Так, все, хопіць займацца гэтай лухтой, я больш не буду гэта рабіць. У нас не атрымаецца. Просто хочацца так паспрабаваць прыгожа уляцець у яго, каб ён вылецеў праз акно.
Хочеться крышачку екшена яшчэ, хаця, здаецца, куда яшчэ больш, чым тое, што мы зараз назіраем. Так, я так... Бляха, ну не самый час. Так, ён тут сядзіць, я памятаю. Ну, гэта было несумленна, просто выбег і прифайром нашмаляў. Ты жывы дагэтуль. Так смешна ён крышыць. Так, ведаеце што? Берем пенкиллер. Твой, и урываемся. Ладно, добра, гэта таксама было не дрэнна, таксама было прыгожа. Мне патрэбны пенкиллер. Так, адкуль? Так, я взял. Один есть. Прыгожа выйдем праз окно. Так, спробовал номер 2. Поехал, добре, ладно. Хопить. Поднимайся. До побачення. Я малю певнен, там яшчэ нехто ёсць. She was Victor's political nemesis, and in all probability, Sao Paulo's Знайшли некий next постер. mayor. Even the Broncos couldn't afford that many votes. Всё? Всіх забили? Wishful thinking. Maybe there was a security switch somewhere. We have to get out of here, Max! Всё. Нарешті. Passos could have arrived already. We've got to get out of this place. Acabou, esconde! Ні, не нарешті. Протягується. Так, зараз урив. I'm here. It's okay. Я вже нават крыху прызвычаюся да гэтай манеры з'ёмкі відэа. This one. Ever driven a bus before? Of course I haven't. Ever shot anybody? No. Well, it's drive or shoot, sister. And right now, I reckon I'll be better at the shooting. Come on, you can do this. Так. All right, now listen to me. I give you Дзяўча the word. будзе Once you кіраваць, мы slam зараз your будзем gear, full страляць. on the gas, and drive us the hell out of here. What? Just drive the fucking thing straight and keep on going. Relax. Божухна. You can do this. Ready? Go. Так, пачаўся чарговы тыр. Дзе хто? I can't control this thing! You're doing fine. Oh my god! Try to stay. Я, ну это вже смешно. Такое... Воу-воу-воу. Keep going. I don't know what I'm doing! Just keep your foot on the gas. Так, Cuidado! Careful. Try to keep us straight. Hurry! No, no! Oh no! Ah! ай-яй-яй-яй. Max! Yeah, I see it. Я спадзяваўся, што ён ўсё ж паспее выпусціць Oh my god! ракету, мы шмальнем наўпрост ракету. You're gonna be okay. You're doing great.
Нейкае вар'яцтва тое, што адбываецца зараз на экране. Да колькі вас? Добра, што яны ўсе толькі справа ідуць. А я толькі зараз звярну увагу, што тут полоска ХП не ў нас, а ў дадзены момант у аўтобусу. Just drive! Hold on! Так, спадзяюсь, усе жывыя. Не баракі. We're okay. We're okay. You good? Просто з адной сітуацыі трапляюць у іншую. Piece of driving. We gotta get out of here. Кусок кіравання. Наколькі я магу перакласці гэта. Bitch, quick, come on. Giovanna, go. Кавалак кіравання. Roof of this building and get to Passos. Tell him to wait for me now. Go. Jump! Go! Так, колькі? Бляха. Адкуль? Макс, я нічога не бачу праз сябе. Бляха, ну не ведаю. Это ненормальная уже некая ситуация. Кто? Где кто? Так, мы загинули. Ну и жуда. Дякую. Мне тут принесли крышечку пиццы. Спадзяюся, хутка мне будзе магчымасць расправіцца з піццаю, а не з гэтымі хлопцамі. Божухна. Так, хілімся. Што адбываецца? Я ўжо нават нічога не бачу. Усе ў дыму. Праз кожную секунду нешта выбухае. Просто як дзяды нашы. Божухна. Так, далі адшыўку мы скончылі другую частку гульні. Ну, у сэнсе, маецца на ўвазе гэтай гульні. Гэта было доўга. Гэта падарожжа, якое пачалося ад моманту, калі мы ўвайшлі ў фазенды ажно да гэтага моманту. Та па сутнасці гэты ўзровень доўжыўся колькі? 3 гадзіны. Я на папярэднім стріме яго пачаў. Так, стоп. А дзе тэкстуры? Ай-яй-яй, а што з ігрой адбываецца? Я спадзяюся, гульня зараз не выбухне. Raul Passos? Yeah, Raul Passos. Yeah, I know. I thought you guys were very close. We were. Well, you know what? Так, а дзе наша I did a дзяўчына, з background якой мы check. хадзілі? Jesus. I mean, I thought the two of you worked for Rodrigo Branco. Yeah, so? So? Did you get paid by Victor? Victor, no. Well, Raul Passos did. 6 times. Я чытаю, спрабую крышачку разабрацца ў сюжэце, He even paid for a ticket for him to go to New York. у якім я ўжо нават згубіўся пасля ўсіх гэтых перастрэлак. But why? I don't know, maybe he liked you. Maybe he thought you needed a break. That's funny. Нам дакладна трэба. I don't know, maybe he wanted Патрэбны some нейкі dumb перапынак, gringo адпачынак. to come down here, to shoot things up, and maybe to take the watch for Rodrigo when he got shot. I don't believe that. Why?
because you're not a dumb gringo? You're not dumb Because you gringo. are. You know, I have no fucking clue anymore. Покривдили Макса Пейна. Okay. Let me ask you something. What? But what is it that you really thought that you were doing down there in Panama? Hmm? And don't tell me Мені you're so самому naive цікаво, що він сапроти тут робив, кого він спробував вирятувати. Ми нікого не вирятували, усіх I позабивали. didn't know what to say. I had been so loaded in Panama, I could scarcely remember my own name. I know things had got real heavy. Так, я правильно зрозумів, ми у Панамі. Так, у нас ще є My волоси. second job with Passos. Сябар наш тут. The first had been easy. Money for banging waitresses at some fancy Макс знов wedding in the п'є. Caribbean. This Так, seemed усе like another easy вернулося gig. на... It was the middle of the day, and like any self-respecting idiot, I was half Вернулося cut. все до того, з чого все почалося. З ніякої туси, Макс п'є, всі бавлять час. Супер. Знову пішло ніяке GTA. Sure beats New Jersey, huh, Max? Some ways. Hey, come on, it's awesome! Everybody's drunk and tanned and listening to house music. Насамрэч, я лічу Максу все ж лепей з волосами, Doing blow. чим з гэтою фризурою, яка зараз у яго. Very funny, Max. Hey, Saúde! Oh. I gotta quit drinking so much. I'll give myself serious liver damage. Hey, big deal. You can always get a new one. Relax. Макс I hope you're not drinking on the почав job. знов піть, Kidding, не I hope спиняється. not. Just stay off the yayo, I don't have enough to share. I'm kidding again! Oh, Mikey. Жартовник. Even though we just До речі, той самий жартовник, якого спалили. You know? I feel like safe with you guys. Know that, like real safe. That's great. Yeah, and I love New York. The East Hamptons, do you know it? Not really. I spent my honeymoon in Montauk. Oh, where's that? It's just down the road. Whatever. Last time I was there, I got so wasted, I nearly shit myself. I didn't know you were married. Yeah, well, my wife passed away. Good. Я тільки зараз заважу, тут, до речі, у хлопця на ланцюжку, Now, а на шиї laid a lot. ніяке лязо від бритви. It's great to be Мені здається, single, це right? небезпечно. Я б такое не носив, коли щиро. She's with another and she doesn't want to know it. Fuck her. I mean, could you believe that shit? Okay. Такий відпочинок після усіх гэтих перестрелок. Excuse me, I'm going to... Після усіх гэтай бясконцай страляніни, яка доўжылася дня спынных, мне здаецца, 3 гадзіны, улічваючы папярэдні стрым. What's the deal with this guy, eh? He's kind of... Так, хлопцы пайшлі займацца справай, Макса пакінулі. sure. Займацца яго улюбёнай справай. Smile a bit more, you know? 'Cause life is good. Так, Where's the truck? Макс уже ледь ходить. Passos. I gotta go lay down. Так, все, Макс накиданы. Зноў бачым свет, як бачыць яго Макс. Ведаеце, што лепей ўжо Макса бачыць п'яным, затое нейкім крыху нават шчаслівым. Спаць прыйшоў. Все, Макс, адпачывай. Цяжкі быў дзень. Так бухнуўся. Не, будильники. Ненавиджу будильники. Бляха.
Мне не падабаюцца гукі, якія я чую. У нас госці. Хутчэй за ўсё такія, якіх мы не запрашалі. Ну гэта ўжо класіка. Стандартна любая перастрэлка пачынаецца з таго, што Макс напіўся. Так, гульню захавала? Захавала. Ведаеце што? Ведаеце што? Мы на сёння, пэўна, скончым. Я мяркую, што я хутчэй за ўсё заўтра таксама запушчу стрым, але гэта будзе ўжо не Макс Пэйн. Я мяркую, заўтра будзе хутчэй за ўсё The Outer World працягне праходзіць. Ну, альбо нешта іншае. Ну, але гэта наўрад ці. З вялікай імавернасцю будзе The Outer World. Давайте ведаеце, што давайте паглядзім, хто там зараз ёсць. Можа, кагосьці можна зарэдзіць. У нас, я як бачу, 4 чалавекі яшчэ прысутнічаюць на стрыме. Можа, зараз можна да кагосьці ўварвацца. О, ведаеце што? Пойдзем да Лепусу. Пойдзем да Лепусу. Пачынаю рэйд. Дзякуй усім тым, хто сёння завітаў. Спадзяюся, пабачымся заўтра і да пабачэння.